Прывітанне, сябры! Гэта Антаніна і мой 9-ты выпуск відэаэксперымента, дзе я вучуся размаўляць на роднай беларускай мове, а таксама мантаваць гэтае відэо. У гэтым выпуску мы трошачкі пагаварым пра ПП-звычкі. Будзе спорт, гатаванне нізкакаларыйнага дэсерта, а якім чынам я яго прыгатую, даведаецеся, калі даглядзіце гэтае відэо да канца. Да сустрэчы ў гэтым блозе. Так, вырашыла, што я трошачкі пазнімаю і спорт, які є ў маём жыцці. Сілавая трэніроўка, так і будзе сілавае трэнаванне. Вось, маленькі памочнік, які таксама любіць займацца спортам у выглядзе сну. Зараз прыберу воласы і пачну трошачкі заняткаў. Свае заняткі здымаць не буду. Не такі ўзровень у мяне яшчэ блогінгу, каб спорт свой паказваць. Але ж ведаем, што займацца спортам таксама вельмі важна. І зараз гэтым я і займуся. Калі вы таксама займаецеся, то чаму б гэтае відэо на беларускай мове не было для вас матывашкай сёння зрабіць вашу трэніроўку? Вітаю, сябры, глядзіце, якое у нас цудоўнае надвор'е сёння. Такое прыгожае, беленькае, халоднае. Ай! Ветерок лёгкі ёсць, але тое, што патрэба. Вось, каб уся зіма такая была цудоўна. Ну што, сёння трошкі спорту у нас было. І зараз нешта салодкага захацелася. Я вырашыла, што я зраблю нейкі ПП-дэсерт. Вось для гэтага мне патрэбен желатин. Пайду яго куплю. Гэта першы інгрэдыент. А другі інгрэдыент яблыкі. А яблык, пабягу купляць желатин і гатаваць. А цяпер другая частка відэа. Я, як заўсёды, палазіла ў інтэрнэце ў пошуках нейкага суперпростага ПП-дэсерта з мінімум інгрэдыентаў. І знайшла яго усяго з 2 прадуктаў. Яблычнае пюрэ і желатин. І што прыемна, усяго 60-70 калорый на 100 грамаў. А рэцэпт вельмі просты. Бяру яблычнае пюрэ. У мяне дома шмат яблык, таму гэта не праблема. Желатин замачваю, даю яму набухнуць, потым растапляю і пачынаю ўзбіваць яго ў пюрэ.
І вось тут пачынаецца магія. Маса становіцца паветранай, амаль як маршмэллоу, толькі больш дыетычная. Желацін – гэта амаль чысты белок, таму калорый у ім мінімум. Але ўзбіваць гэтую масу мне давялося амаль 15 хвілін. Вось такая, цяжка густая пенка. Атрымалася у нас. Так, мне здаецца, хопіць. Это вельмі смачна. Такая пенка з яблычным укусам. Калі ты робіш яблычны сок, і вось гэтая пенка, яна такога смаку, але яна такая цвярдая. Ну ўсё, бяру формачку, трошкі маслам яе. Так, і вось гэта зараз буду дадаць. Так, каб трошкі было вам відаць. Ого! Такая пенка. Ха-ха. Не ведаю, ці ў маю формачку гэта ўсё улезе. Калі маса стала густой, я разліла яе ў формачку і паставіла ў халадзільнік. Холодильник. Так, будем глядеть, что там. У тэорыі праз гадзінку павінен быць прыгожы, далікатны ПП-дэсерт. Але на практыцы, калі я пачала даставаць яго з формачак, ён разваліўся. Ага. Ну, такое бывае. Гэта ўсё яшчэ смачна, проста выглядае. Але ў смак гэта не сапсавала. Атрымалася лёгкая, яблычная, паветраная маса, якую ўсё роўна можна есці лыжкай. Дэсерт сапраўдна пэпэшны, просты, смачны, з мінімумам калорый. Ой, развалился. На гэтым усё. Дзякуй, што былі са мной. Спадзяюся, вам падабаецца мой маленькі эксперымент па вывучэнню беларускай мове, а таксама як і паступова ўжываю яе ў сваём жыцці. Падпісвайцеся, стаўце лайкі, пішыце каментары. Гэта прасоўвае беларускамоўнае відэо на Ютубе. Дзякуй і да сустрэчы ў наступным влозе.
ёсць пытанні, то нават у такіх месцах прыходзіцца іх вырашаць.